палітык, пісьменнік, публіцыст, былы палітзняволены Павел Северынец. Добрый Вітаем, день. Павел. Добрай раніцы. Добрый день, Добрый день. гаспадар Павел, вельмі рады вас бачыць. Успамінаю, як мы ўсе узбудзіліся, калі даведаліся, ага, Павел Северынец выйшаў, ура, ён на свабодзе. Я нават быў у Вільні, калі вы выходзілі з аўтобуса, махаў вам рукой, вы такі былі заняты. Вось, але, ну, самае мне, вось, што цікавіць, гэта наша эмоцыя, мы тут звонку мелі свае нейкія перажыванні. Што вы адчувалі, што адчуваеце вот прямо зараз, пасля 6 гадоў ізаляцыі? Што было самым непростым, не ведаю, там, якія чаканні былі, можа быць, вось, як гэта будзе, і як оно аказалася жыццё на волі? Самым складаным было хіба што перажыць першыя гадзіны, першыя дні, калі вот з мяшком на галаве вывозяць на мяжу, раптам апынаецца, што гэта Украіна, ты бачыш, што вакол плынь новай інфармацыі, воля, ўсё гэта б'е ў галаву, і першыя некалькі дзён сапраўды вельмі такія напружлівыя. Ну, але потым, дзякуй Богу, прыходзіш ужо ў прытомнасць, размаўляеш з роднымі, і ўсё робіцца весялей і весялей. Так што зараз па ўзыходным трэку, зараз, як слушна вы кажаце, заўтра вясна, ўсё лепш і лепш. Так, дзякуй Богу. Вы вярнуліся ў сям'ю, дзе сын ужо даволі дарослы. Як праходзіць ваше новае знаёмства з ім? З сынам мы перапісваліся, і калі я быў у турме, ён дасылаў свае малюнкі, я свае, абмяркоўвалі школу, таму кантакт быў. Ну і ўрэшце рэшт зараз таксама разам гуляем. Час ад часу забіраю яго са школы альбо заводжу ў школу, ён ходзіць у беларускую школу ў Вільні. Ну і глядзім разам вусы з карыны, беларускія мульцікі і фільмы па-беларуску, па-украінску. Наладжваем адносіны, северынцы разам. Добра, няхай жывуць северынцы і жыве Беларусь. Гаспадар Павел, днямі вы напісалі, што Сергей Ціханаўскі наш нацыянальны здабытак. Прытым, што шмат у чым вы з ім не згодны, так напісалі. Якой вы бачыце ролю Сергея Ціханаўскага зараз? Ці імпануе вам тая дзейнасць, якой Ціханаўскі зараз займаецца ў ЗША? Думаю, гэта вялікі патэнцыял, таму што Сергей прыхільны да хрысціянства, Сергей гэта моцны рэзанатар, гэта быў рупар беларускага народа ў 2020 годзе, менавіта па ім прайшла хваля, якая распылілася ў 2020 год, і таму я думаю, што гэты патэнцыял і беларусам, і Сергею трэба і важна скарыстоўваць. Думаю, тут Сергей будзе бліжэй да беларускасці, да беларускай мовы. Беларусы будуць бліжэй да разумення таго, што змаганне за Беларусь можа быць вось і такім, і гэткім. І думаю, што тут складзецца у нас. Я перакананы ў тым, што Сергей Ціханаўскі апошняга слова ў беларускай гісторыі не сказаў, і тое, што ён спрабуе збудаваць беларуска-амерыканскую камунікацыю, гэта ў палітыцы надзвычай важна, асабліва сёння. Так што спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Галоўнае быць разам. Так, все атрымаецца насамрэч. Часта кажуць, што палітзняволены доўгі час знаходзяцца ў інфармацыйным вакууме, і ім патрэбны час, каб зарыентавацца. Але пазаўчарашні допіс Мікалая Статкевіча, які піша пра верагодную вайну, выглядае як меркаванне чалавека, які добра разумее, што адбываецца. Ці згодны вы з тым, што піша Мікалай Статкевіч? Нагадаю, што Мікалай Статкевіч прайшоў найцяжэйшы шлях, вытрымаў вельмі цяжкія ўдары, але пры гэтым застаўся і байцом, і аналітыкам, і палітыкам. Таму тое, што робіць Мікалай Статкевіч, выклікае безумоўную павагу адразу. Акрамя таго, скажу, што Мікалай Статкевіч у войску служыў у ракетных войсках, то есть это спецыяльнасць ракетчыка. Тое, пра што ён піша, ён добра разумее і добра выкладае. Урэшце рэшт, што тычыць магчымасці ядзернай вайны, тут я, можа быць, не пагадзіўся. Я думаю, што Расіі падпальваць сваю гасцёўню, якой яна лічыць Беларусь, сэнсу няма. Таму проста такая двуххадоўка шахматная мне бачыцца не вельмі верагоднай. Але, канешне, у мазгах у Пуціна проста змрок, і немагчыма гарантаваць, што такога не адбудзецца.
папярэджанне, нават калі, як кажа Миколай Статкевич, оно мае некалькі процентаў верагоднасці, вельмі сур'ёзны. Я бы раіў, канешне, звярнуць на яго увагу. Разам з тым, пытанне не ў тым, што будзе. Тут для мяне, для верніка, важна, што мы будзем рабіць, ведаючы, што можа адбыцца. І таму нам трэба быць гатовымі да любога развіцця падзеяў. Нам трэба быць гатовымі і выкарыстаць вакно магчымасцяў. Аптымізм у пасце Миколая Статкевича таксама гучыць, напрыканцы там заклік усім беларусам здужаць вось у гэтай найскладанейшай геапалітычнай сітуацыі. Думаю, тут, канешне, нам трэба яднацца, раз, натхняцца тым, што мы хочам бачыць вольную, незалежную, дэмакратычную Беларусь і дзеля гэтага працаваць. Хочу запытацца пра збор недаўні. Вось не паспелі вы яго аб'явіць на Байсоле, як яго літаральна там за лічаныя гадзіны людзі сабралі неабходную запрошаную суму. Як думаеце, што за гэтым стаіць? Вось увогуле, якія у вас пачуцці былі, калі так хутка сабралі суму, которую вы папрасілі? Гэта павага, гэта, я не ведаю, гэта падтрымка, гэта салідарнасць, гэта беларус беларусу беларусы. Ну, вот што вы думаеце? Думаю, што ўсё гэта разам. Сапраўды, я не паспеў нават паставіць спасылку на гэты збор у сваіх сацыяльных сетках. Просто падняўся ранкам і аказалася, што збор сабраны. І гэта ў першую чаргу, мне здаецца, сведчыць пра ўзровень салідарнасці, які у беларусаў на парадак вышэй у параўнанні з тым, што было да 2020 года. Мне ёсць чым параўноўваць, таму што больш 30 гадоў ужо ў палітыцы, і былі тут зборы, краундфандинг на нейкія кніжкі, на нейкія справы, на нейкія праекты дагэтуль. Ну, тут просто імгненная рэакцыя і імгненная дапамога. Ну, а што адчуваў? Падзякаваў Богу і падумаў, ну, значыць, у слушным накірунку рухаемся. У межах збору вы анансавалі новыя ініцыятывы. Якімі будуць першыя крокі? Што вы плануеце пісаць, здымаць, запускаць? Гэта працяг былой дзейнасці ці штосьці прынцыпова іншае, новае? За 5,5 гадоў турмы склаў у галаве і часткова адправіў на волю ў лістах родным 7 кніжак. Іх рыхтую зараз да публікацыі пачаргова. Затым цэлая серія відэа датычных гісторый менталітэту беларусаў. Затым YouTube-канал. Думаю, што патрэбна і актуальная палітычная інфармацыя. Усё гэта разам, калі Бог дасць і хопіць на гэта сілаў, спадзяюся, дапаможа беларусам замежжы і беларусам, якія застаюцца ў Беларусі, з'яднацца ў дасягненні нашай мары, вольнай Беларусі. І абавязкова TikTok. Абавязкова заводзьце TikTok, спадар Павел. Там вялізная аўдыторыя, якая, я таксама думаю, вас прачакалася ўжо. Але ўсё-такі вось 7 кніг, да, гэта за колькі? За менш чым за 6 гадоў. Гэта шмат. Што вы будзеце далей рабіць? Будзеце толькі кнігамі займацца, станеце чыста пісьменнікам, ці ўсё-такі палітык Павел Сявярынец аддолее на нейкі час, ці там стане першым вось у шэрагу вашых роляў? Хацелася б. Думаю, і то... Так, і тое, і другое, і трэцяе будзе. Тут у залежнасці ад патрэбаў, у залежнасці ад таго, што гатовае, думаю, буду вылучаць і кнігі, і відэа, і палітычную ролю. Палітычная роля мая хутчэй зараз у тым, каб падстаўляць плечо, таму што палітыкаў шмат, можа часам здацца, такое можа быць уражанне, што іх зашмат, прынамсі вось у беларускім замежжы. Рэжым на гэта і спадзяваўся, он выкідвае, значит, памяншае канцэнтрацыю палітыкаў у Беларусі, павялічвае іх за мяжой, у эміграцыі тут разлічвае на сутыкненні і сваркі. Але мне здаецца, што можна і гэты мінус перавярнуць на плюс, зрабіць перавагай тут, стварыць проста каманду мары. Бо за мяжой часам можна рабіць у палітычным сэнсе тое, чаго нельга рабіць у Беларусі. І ёсць класныя прыклады. Першы з'езд Беларускага народнага фронту праходзіў у эміграцыі. Да ўрэшце рэшты палітычную класіку ніхто не адмяняў. ЦК партыі бальшавікоў яно кіравала доўгі час з эміграцыі, і вот іх гісторыя таксама была уражвальнай. Таму, я думаю, тут ёсць свой патэнцыял, але і адукацыйны, асветніцкі ўзровень, і культурны ўзровень беларусаў, безумоўна, трэба падвышаць, трэба адкрываць беларускую гісторыю, трэба адкрываць ролю хрысціянства ў Беларусі. Без гэтага я не бачу сталага шляху да перамогі. І думаю, што ў гэтым удасца даць рады.
А ці плануеце вы далучацца да ўжо існых кааліцый і структураў, ці разглядаеце шлях самастойнай ініцыятывы? Якія ўмовы супрацы для вас прынцыповыя? Думаю, цяпер моя роля ў тым, каб яднаць тых, хто ўжо ёсць, таму што сілаў шмат, яны часта рознанакіраваныя, і майстэрства сённяшняга дня, на мой погляд, патрабуе координации, еднасці больш, чым такога напору альбо гучных лозунгаў. Таму сваю ролю я бачу як ролю такога пасярэдніка, своеасаблівага такога сэрца, якое, можа быть, там яднае супрацьлеглыя погляды дзеля беларускага інтарэсу. У гэтым самая вострая патрэба цяпер. Скажу больш, адкрыю невялікі сакрэт, у сваіх пастах я аналізую, якія пасты ў сацыяльных сетках глядзяць з Беларусі, якія падтрымліваюць найбольш, і я бачу, што найбольш праглядаў не ў мімімішных фотах, не ў нейкіх там рэзкіх закліках, а якраз у тэме адзінства. Вось калі я пішу пра адзінства, пра еднасць, пра тое, што трэба гуртавацца разам і трэба працаваць разам, нельга губляць ці адштурхоўваць беларусаў, якія погляды яны не выказвалі, тых, хто за дэмакратычную Беларусі. Вот тут найлепшы водгук, найбольшая колькасць праглядаў, найлепшая глыбіня. Спадар Павел, ну вось сярод тых палітыкаў, якія пэўны час былі ў няволі і цяпер вы на свабодзе, вось ваш голас адзін з такіх самых яркіх, который гучыць за еднасць. Вы знайшлі нейкія правільныя словы, каб даць сваё вельмі, мне здаецца, трапнае значэнне там ролі і асобе Зянона Станіславовича Пазняка, пра Ціхановскага выказаліся, пра іншых палітыкаў. А ўсё-такі вось ваше стаўленне да беларускай палітыкі сённяшняй, якая яна? Чамусьці некаторыя людзі там кажуць, опять зноў там спрэчкі, бульбасрачакі, выбачайце за гэта слово. Вось як вы бачыце беларускую палітыку? Якая на сёння, якое палітычнае поле увогуле? Ці ёсць патэнцыял, ці ёсць сілы нешта змяніць і ў Беларусі у тым ліку ў бліжэйшы час? Патэнцыял капітальны. Пасля 2020 года змянілася вельмі шмат што. Вот паўтаруся яшчэ раз, мне з 2020 года вельмі добра параўноўваць. Я вось бачыў тады і бачу цяпер. З маіх выхадаў, я колькі разоў выходзіў з турмаў пасля доўгіх адсідак, гэты самы ўражвальны, таму што ўзровень самаарганізацыі, салідарнасці, дасведчанасці беларусаў ён проста зашкальвае. То есть у маім разуменні гэта ўжо нешта патрэбнае для вырашальнага рука. Але пакуль што гэта трошкі разабрана, пакуль што гэта трошкі фрагментарна выглядае, асабліва тут у замежжы, і трошкі аддзелена ад таго, што ёсць у Беларусі. Забяспечыць гэту сувязь з настроямі з Беларусі і забяспечыць каардынацыю, каб беларускія палітыкі былі такой класнай камандай знаўцаў, камандай геніяў, якія вакол стала на што дзе калі там паказваюць знакамі адзін аднаму, хто зараз будзе адказваць і хто зараз будзе мець слова за ўсю каманду. Вось гэта, мне здаецца, мара бліжэйшых месяцаў перад вырашальным раўком. Спадар Павел, яшчэ пра адзін падзел зараз кажуць і беларусы, і аналітыкі, і палітыкі. Маўляў, вось беларусы ў Беларусі і беларусы вось тут па-за межамі Беларусі. Гэта як бы два розныя ўжо сёння актары палітыкі. Ці бачыце вы гэты падзел, ці існуе ён сапраўды, ці так адрозніваемся мы ў сваіх патрэбах тыя, хто з'ехаў, і тыя, хто застаўся ў Беларусі? У рэальнасці мы застаемся тымі ж беларусамі. Ёсць пэўнае адрозненне ў тым, што сапраўды выштурхоўваюць за мяжу, дэпартуюць самых актыўных, самых, можа быць, творчых. І ў гэтым ёсць стратэгія рэжыму аддзяліць, так сказать, галаву ад цела, паспрабаваць проста раз'яднаць і ўладарыць. Але ў рэальнасці тут, можа быць, праблема не столькі ў галаве, праблема не столькі ў мазгах, праблема ў сэрцы. Калі адзінае сэрца ў гэтага народа, а оно адзінае, яно еднае, яно б'ецца в унісон і па віленскім, і па варшаўскім, і па менскім часе, тады ўсё будзе цудоўна. Дык вось Бог, які дзейнічае праз людзей, а я веру ў тое, што менавіта Бог — это творца гісторыі, ён ведае і разумее, што беларусы адзін народ. Я думаю, ён рыхтуе для нас цудоўную будучыню. Самае галоўнае, нам да яе быць гатовымі. Нам галоўнае быць яе вартымі.
калі наше пакаленне гэта зможа, тады будзе жыць Беларусь. Тады будзем верыць, зможам і пераможам.